Прывітанне, сябры! Сёння ў нашым цыкле пра гэта вам не раскажуць у школе. Мы выбралі тэму, пра якую самі нічога не ведалі яшчэ зусім нядаўна. А менавіта пра беларусаў, актыўных удзельнікаў паўстання Каліноўскага, якія здолелі, не гледзячы на ўвесь рэпрэсійны трэш расійскай імперыі, не проста не зламацца, але зрабіць велічэзны ўнёсак у сусветную навуку і культуру. Пасля паразы паўстання, якая на той момант падавалася канцом усіх мараў, гэтыя людзі пражылі яшчэ некалькі вельмі насычаных дзесяцігоддзяў. Карацей, мы атрымалі кайф ад падрыхтоўкі гэтай лекцыі і дзелімся з вамі. Ягоным імём названая адна з гор на камандорскіх выспах і Жук-Рагач. Чалец Акадэміі навук некалькіх краінаў, выбітны прыродазнаўца і публіцыст Бенедыкт Дыбоўскі пражыў амаль 100 год і быў пахаваны з вялікімі пашанамі ў Львове. Адзін з першых навукоўцаў, падтрымаўшых тэорыю Дарвіна, нарадзіўся ў маёнтку Адамарын, каля Маладзечна. І пасля заканчэння Менскай губернскай гімназіі паступіў у Дорпацкі Тартускі універсітэт. Аднак закончыць яго, нягледзячы на добрую вучобу, не атрымалася. Дыбоўскага выключылі з універсітэту за ўдзел у забароненым мерапрыемстве двубоі ў якасці секунданта. Аднак Бенедыкт здолеў атрымаць адукацыю ў Берліне і ў 1862 годзе меў званне прафесара заалогіі і палеанталогіі ў Варшаўскім універсітэце. У 1863 годзе ён паехаў у Вільню, дзе далучыўся да літоўскага паўстанцкага камітэту, стаў камісарам інсургентаў, то бок дыверсійных груп. У 1864 Дыбоўскі быў схоплены расейцамі і сасланы ў Сібір. Але Бенедыкт вырашыў успрыняць ссылку як навуковае падарожжа і цалкам паглыбіўся ў даследаванні. Дыбоўскі з паплечнікамі ў цяжкіх зімовых умовах здолеў упершыню ў гісторыі памераць глыбіню возера Байкал. Дыбоўскі таксама адкрыў 32 новых віды малюскаў на Байкале. Дарэчы, малюскаў і губак ён адсылаў на вывучэнне свайму брату Ладзіславу, які жыў у маёнтку нянькоў у Наваградскім павеце і быў прызнаным адмыслоўцам па гэтых групах жывёл. А яшчэ Дыбоўскі вынайшаў метад барацьбы з шаленствам адразу пасля ўкусу праз прыпальванне ранкі распаленым жалезам. У 1877 годзе, пасля амністыі, Дыбоўскі едзе ў Польшу. Тут яму была прапанаваная зручная пасада куратара заалагічнай калекцыі графа Браніцкага. Аднак граф паставіў перад навукоўцам катэгарычную умову. Ён мусіць публічна адмежавацца ад эвалюцыйнага вывучэння Дарвіна. Дыбоўскі адмовіўся здраджваць навуцы і абраў вярнуцца на поўнач, паехаў лекарам на Камчатку. У той перыяд адну з гор і назвалі ягоным імём. З 1882 года Дыбоўскі становіцца прафесарам заалогіі ў Львоўскім універсітэце, арганізоўвае музей з камчатскіх экспанатаў, вывучае беларускія азёры Любань, Свіцязь, Чорная і шмат публікуецца ў замежных часопісах. Ён абіраецца правадзейным чальцом Польскай акадэміі навук. Расійскае геаграфічнае таварыства ўзнагароджвае Дыбоўскага залатым медалём. Яму нават быў прапанаваны своеасаблівы тытул, як дадатак да прозвішча – Байкальскі. Аднак Дыбоўскі адмовіўся. Байкал хай зрабіў яго знакамітым, але ў першую чаргу быў звязаны з арыштам і высылкай. Не забываўся Дыбоўскі і на беларускую справу. Ён даследаваў гісторыю і этнаграфію беларусаў, лічыў сябе і ўсіх ураджэнцаў Беларусі нашчадкамі БКЛ. З 1916 года і да канца жыцця Дыбоўскі жыве ў Львове. Памёр ва ўзросце 97 год ад інсульту і быў пахаваны пры вялікім збегу народу, дэлегацыя ад некалькіх універсітэтаў, прадстаўнікоў ураду і грамадскіх арганізацый. Наступны наш герой – сын італьянца і полькі, але сэрцам адданы беларус – Міхал Андрыёлі. Яго бацька з поўначы Італіі ваяваў у арміі Напалеона, трапіў у расійскі палон і па вызваленню асеў у Вільні, ажаніўся і прыняў расійскае грамадзянства. Міхал быў 4-тым дзіцёнкам у сям'і. Вучыўся мастацтву ў Маскве і Санкт-Петербургу, але па вяртанні ў Вільню экспануе адзін са сваіх першых твораў, не пра Маскву і Санкт-Петербург. «Бітва ліцвінаў з крыжакамі». А ў 1859 годзе Міхал Андрыёлі працягвае адукацыю ў Рыме, сябруе з сынам Адама Міцкевіча Владзіславам і добра бавіць час. Аднак абстаноўка на радзіме ўсё болей запальная. Мастак не мог заставацца бяздзейным, ён вярнуўся ў Літву і вясною 1863 прысягнуў на вернасць паўстанню.
Міхал Андрыёлі ўзначаліў атрад паўстанцаў, з якім пазней перайшоў пад кіраўніцтва аднаго з кіраўнікоў паўстання Людвіка Нарбута. Кажуць, у тым жа атрадзе змагаўся і наш славуты творца Францішак Багушевіч. Людвік Нарбут быў забіты 4 траўня 1863 -го. Трагедыя стала асновай сюжэту аднаго з найбольш знакамітых твораў Андрыёлі «Смерць Людвіка Нарбута» каля Дубічаў. Пасля паразы паўстання Андрыёлі быў вымушаны хавацца за іншымі прозвішчамі, называў сябе Маліноўскім, Бжазоўскім, але не дапамагло. І расейцы ўсё адно схапілі яго. Яму пашанцавала хутка ўцякчы з няволі і праз Вільню, Рыгу, Капенгаген і Лондон дабрацца да Парыжа. Галоўнай тэмай творчасці мастака ў міграцыі было паўстанне. Міхал прагнуў ізноў пабачыць радзіму. Падчас спробы вяртання Андрыёлі выдаў кантрабандыст Ляхоціма. Міхал быў схоплены, збіты і перавезены ў Вільню, дзе чакаў прысуду. За збройны ўдзел у паўстанні, выкананне абавязкаў камісара рэвалюцыйных уладаў у Ковенскай губерніі, Міхал Эльвіра Андрыёлі быў пазбаўлены ўсіх правоў і асуджаны на 15 гадоў катаргі. Крыху пазней прысуд змянілі на высоку. У верасні 1868 Андрыёлі прыбыў у Вятку, сёння Кіраў. Ён распісвае цэрквы, у прыватнасці катэдральны сабор. Таксама Андрыёлі даваў урокі маладым мясцовым мастакам Віктару і Аполінарыю Васніцовым, тым самым сусветна знакамітым. У 1871 годзе мастак быў памілаваны, але не меў права вяртацца на радзіму, таму пасяліўся ў Варшаве. Ён стварыў ілюстрацыі да кніг Адама Міцкевіча, Элізы Ажэшкі, а пазней і Віктара Гюго, Уільяма Шекспіра, Александра Дюма, Ганса Хрысціяна Андерсена. Маляваў партрэты таго ж Адама Міцкевіча, Тадэвуша Касцюшкі, Францішка Багушевіча. Вабіла мастака і тэма даўняй гісторыі ВКЛ. Смерць князя Кейстута, гусляр, хрышчэнне ліцвінаў. Вось такі патрыёт. Наступны наш герой, поўнае імя якога я вымавіць не магу, але вось яно на экране. Будзем называць яго проста Ялеі. Узнёслы рамантычна, як ягоная творчасць. Віцебскі пісар, які па грашовых прычынах не скончыў нават гімназіі. Ялеі за 4 гады да паўстання піша верш к дудару Арцёму аднадзвінскага мужика. Дудар Арцём – іншы беларускі пісьменнік Арцём Вярыга Дарэўскі. Я вельмі хацела падзяліцца з вамі кавалкам гэтага верша. Што табе, дудар, прыспела? Смелыя песні завадзіць. Ці то лёгкае, брат, дзела нашу браццю прасвяціць. Крыкнуць на цябе паноўе, што ты шкоднік і місцюк. Страціш голас і здароўе. І дуду упусціш з рук. Гэты верш апынуўся прароцкім для дудара Арцёма, як і для амаль 2 дзесяткаў тысяч рэпрэсаваных паўстанцаў. Выбітны беларускі асветнік, стваральнік Віцебскай публічнай бібліятэкі, аўтар некалькіх беларускіх кніг, якія з-за цэнзурных умоваў не друкаваліся і да нас большага не дайшлі. Арцём Вярыга Дарэўскі пасля паўстання быў сасланы ў Сібір, дзе і памёр. Што дычыцца Ялеі, уся ягоная сям'я ўдзельнічала ў паўстанні. Ялегі і ягоны брат Вільгельм былі сасланы ў Сібір на пасяленне, а бацька асуджаны на 8 гадоў катаргі. Пасля ўсіх выпрабаванняў Ялегі здолеў з'ехаць з Сібіры ў Польшчу. Вяртацца на радзіму, вядома, было забаронена. У Варшаве разам з журналістам і паэтам Каратынскім і Адамам Плугам стварыў беларускі гурток і зарабляў на жыццё, працуючы карэктарам у газеце польскай. Тут у вас можа ўзнікнуць пытанне: Каця, а навошта ты нам усё гэта расказваеш? Лекцыя пра паўстанцаў, якія пражылі пасля паразы выбітнае жыццё. А тут нейкі карэктар у газеце. Яшчэ і гэтага Вярыгу прыпляла, а ён увогуле памёр у ссылцы. Таму што паўстанне для ягоных удзельнікаў скончылася збольшага так: галечай, рэпрэсіямі і смерцю. І я б не хацела ствараць ілюзію, што паўстанне – гэта нейкае магічнае выпрабаванне, сказкі. Прайшоў яго і ўсё. Герой, малойца і вось табе каралеўства. Але паўстанцы пражылі сваё жыццё ў згодзе са сваім сумленнем і з пашанай да сябе і іншых. У разуменні таго, што ўсе людзі роўныя і ніхто не мае права пазбаўляць нас волі. Гэта і ёсць афігеннае жыццёвае дасягненне. І гэта менавіта тое, пра што ў беларускай школе расказваць не дазваляецца. З вами была Катя Барушка і цыкл «Пра гэта вам не раскажуць у школе». Раскажыце, а кім натхняецеся вы? Якія якасці цэніце ў іншых? Як заўсёды, дзякуй велічэзны за ўвагу. Стаўце лайкі, калі вам было цікава, або пішыце ў каментарах, што мы зрабілі не так.